Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Хвала Хрысту, шаноўныя слухачы Радыё Марыя. Сёння ў нас у гасцях сястра Тэрэса Сольнічак і сястра Дар'я Еўтухоўская з кангрэгацыі дачок Марыі ўспамогі хрысціянаў, альбо па-простаму сёстры салезіянкі. Хвала Хрысту. Хвала навекі. Ну што, і першае пытанне, калі ласка, пазнаёмце нашых слухачоў. Думаю, што многія, хто ўжо чулі пра салезіянак і пра салезіянаў, але ўсё ж такі самым пачаткам свайго ордэна, так, з такім італьянскім перыядам яго, калі можаце, раскажыце, калі ласка. Ну, заснаванне нашага ордэну звязана з двумя вельмі важнымі асобамі. Гэта святы Ян Боску, усім добра вядомы ў салезіянскай сям'і, і святая Марыя Дамініка Мадзарэла, якая так менш вядомая, але вось для нас, жанчын, такі вельмі важны таксама, вельмі важная асоба. Яна нарадзілася ў маленькай вёсачцы ў 1837 годзе. Была такой вельмі працавітай, пабожнай і сапраўды з эўхарысты, са спаткання з Езусам чэрпала гэту духоўную і фізічную сілу. Яна пачала збіраць вакол сябе дзяўчат, так вось дзесьці там дапамагала чымсьці то там, то там. І той ксёндз, святар, які там працаваў у гэтай вёсачцы, ён заўважыў гэту вось такую пабожнасць Марыі Дамінікі. І калі ў той час распачалася хвароба, людзі пачалі хварэць на тыф, ён запрапанаваў ёй, каб яна дапамагла, вось, выхоўвала і лячыла тых людзей, якім патрэбна была дапамога. І так штосьці там, ну, дзе якісьці былі, напэўна, сумневы ў гэты момант, але яна згадзілася. Ну і вось так ад шчырага сэрца дапамагала гэтым людзям. Ну і так здарылася, што праз некаторы час захварэла сама. І вось была такой сапраўды баявой дзяўчынай, шмат фізічных сіл. І вось тут пасля гэтай хваробы гэтых сіл не мае. Увогуле вось не мае сіл, каб рабіць нічога такого фізічнага, ніякай фізічнай працы, і вось заўсёды ў малітве пытаецца ў Бога: ну вось што гэта, навошта ты мне гэта, пані Божа, даў, штосьці мне хочаш сказаць, што мне цяпер рабіць? І аднойчы, калі яна ішла вуліцамі гэтай вёсачцы Марнеза, убачыла аб'яўленне Дзевы Марыі, якая такая была прыгожая сцэна, так шмат дзяўчат, вялікі дом, і вось гэтыя дзяўчаты ў панадворку там бегаюць, так там ну, бавяцца, гулялі, напэўна, штосьці. І яна бачыць панну Марыю, якая кажа: «Табе іх давяраю». І вось у той момант Марыя Дамініка разумее, што Марыя давярае ей вялікую справу, каб яна займалася дзяўчатамі, збірала дзяўчат і пачала з імі займацца. Ну і вось так распачынаецца гэтыя розныя разважанні ў яе сэрцы, у яе думках, што рабіць, так, як вось гэта рэалізаваць. Дзеліцца гэтымі думкамі са сваёй сяброўкай і аднойчы бачыць адну такую майстэрню, дзе працаваў кравец. Вось, і разумее, што, напэўна, гэта тая справа, якая не патрабуе шмат фізічных сіл, але вось яна б магла яе асвоіць. Разам з сваёй сяброўкай пачынаюць вучыцца гэтай справе і потым пачынаюць вучыць дзяўчат. Так вось збіраюць патрошкі, патрошкі дзяўчат гэтых. Прыходзяць, арганізуюць невялічкія араторыі ў нядзелю. Ну, гэта такое там звычайнага яшчэ ніякага там будынку не было, просто збірала іх вось пры касцёле, яны бавіліся ў панадворку. Вось, пасля гэта такая іх справа арганізавалася ў адну суполку, можам сказаць. Это былі дочкі Марыі Беззаганнай, якія праяўлялі вялікую пабожнасць да панны Марыі і адначасова вось рабілі гэтую справу з дзяўчатамі. У той жа час, дзесьці прыкладна ў той жа час, так у Турыне святы Ян Боско рабіў шмат працы для хлопцаў, збіраў хлопцаў, вось таксама засноўваў араторый, стараўся ім даць не толькі якісьці веды вось практычныя, так, якуюсьці, каб яны атрымалі якуюсьці прафесію, штосьці даведаліся для працы. Вот, вось таксама жадаў вось даць ім Бога, падарыць ім Бога, паказаць ім яго, катэхізаваў і меў такога вялікага сябра, папа рымскі Пій IX, які сказаў яму: «Глядзі, вось ты робіш шмат для хлопцаў, трэба рабіць штосьці для дзяўчат». Ну і, напэўна, гэта справа была таксама Божая, таму што яны вось, святы Ян Боско ведаў гэтага ксяндза з гэтай вёсачцы, дзе была святая Марыя Дамініка Мадзарэлу. І вось ён прыехаў да яго ў госці і даведаўся пра гэту справу, якая вядзе Марыя Дамініка. Вось, і так тады вось гэтыя две справы злучыліся разам, можам так сказаць. І ён вось запрапанаваў заснаваць жаночую кангрэгацыю, якая б займалася дзяўчатамі. Ён хлопцамі, а вось яна дзяўчатамі. Ну, вось дзесьці так усё і пачалося. Сестра Тереза, может, дададзіце что-нибудь? Что было далей, может быть? Что далее было? То, что она согласилась, и в 1872 году были первые основания нашего ордена и первые обеты сестер. Вместе с Марией Доминиковой еще было 10 девочек, которые тоже вместе с ней хотели отдать свою жизнь Богу и службе воспитания девочек. И так потихоньку до сегодняшнего дня мы каждый год первые обеты имеем 5 августа. Ну, и так что, или кто не можно, ну, это так поблизости в этих. Так что тут и протягиваем. Папраўце мяне, але калі я правильно памятаю, то у Аргентыну першыя так накіраваліся. Ну, пра Аргентыну не буду пытацца, вось пра Беларусь запытаю, калі салезіянкі тут з'явіліся і ўвогуле як зараз, вось, дзе яны, ў якіх гарадах і колькі? Я думаю, што пра гэта добра, калі яны з'явіліся, раскажа сестра Тэрэза, бо яна была такім першапраходцам на Беларусі. Мы приехали в Беларусь 19 сентября. 15 сентября я в 1981 году, в 91 году я зложила вечные обеты, и 4 дня после вечных обетов приехала на Беларусь в Сморгони. Помню, это была среда, так что поэтому. И там было, у нас было две, мы приехали, третья потом через 2 недели еще доехала. Мы остановились там, в Сморгоню. Вечером, помню, что была имша на улице. Ну и там люди много так пришло. Ну, и так, ну, так было приятно. Ну и потом, и даже мы не знали, где будем жить. Там сняли нам одну квартиру. Все наши чемоданы, те сумки, которые мы привезли, ну, и молодежь взяла, и так мы шли на улице Якуба Коласа. Ну и так мы там с этого момента мы там так начали работать с детьми, молодежью, ну, прежде всего на катехеза, которая нам было. На них. І ўсе з Польшчы былі, так? Тры сястры? Да, все. Угу. А што цяпер? Колькі іх? Стала больш ці не? Вось тры пачыналі, а цяпер? Две я ўжо бачу. В Минске у нас есть три, две сестры из Беларуси, я одна, и четыре сестры, которые в Сморгоне работают. Пятая сестра еще одна из Беларуси, которая работает в Грузии теперь. То павялічыліся, так? Так. І Все, так, мы бы хотели бы чуть-чуть больше, но але там Таму, Да, дзяўчаты, слухайце, будзь ласка, уважліва. Так, і гэта я так пачула два месцы, так? Мінск і Смаргонь. Больш няма салезіянак, не шукаць нідзе, так? Ну, па Беларусі я маю на увазе. Ці ўсё ж такі? Так смотрите, есть много, ну, которые просят, чтобы мы где-то открыли там, но нету персонала, там, поэтому не можем открыть в других местах. Мгм. Ну добра, тады вось кажаце, дзяўчата, слухайце уважліва, то можа быць, яшчэ перад тым, як пра тое, што робяць салезіянкі тут, так, вось у чым іх праца, раскажыце пра сябе, як даведаліся, сестра Дар'я, можа, з вас тады пачнем. Як вы даведаліся? Вось вы са Смаргоні? Не. Не, а як тады? Я з Мінску сама. Мгм. Як даведалася пра сясцёр салезіянак? Ну вось аднойчы так здарылася, што я апынулася ў салезіянскай парафіі. Нягледзячы на тое, што сама бацькі мае, я жыву ва Ўруччы, так вось, ну, пан Бог пакіраваў так, што была я ну, з'явілася на серабранцы і ўбачыла эту, пазнаёмілася з парафіяй салезіянскай. Там я ўпершыню ўбачыла сясцёр салезіянак. Ну і вось як убачыла ўпершыню, так і вось вачэй не адарвала. Вось, ну, але калі вось казаць пра пакліканне, то думкі пра пакліканне былі значна раней. Бачыла іншых сясцёр, вось, яшчэ маленькая, можа, гэта так там несвядома было, вось, ну, але падабалася іх праца, я глядзела, думала: «Ой, як усе яны так ахвярна служаць у касцёле, дапамагаюць людзьмі, ось, я таксама хачу», ось, як маленькая казала, таксама хачу. Вось, ну, а потым сустрэлася з сёстрамі салезіянкамі, і вось гэта неяк думкі злучыліся. Сястра Тэрэса, вы мне ж расказалі, што 35 год у гэтым годзе будзе, так, вашых манаскіх абетаў, так? Да, первый обет я зложила в 1985 году. Да, в монастырь я пошла, когда мне было 19 лет. У вас таксама праз іншых сясцёр салезіянак так адбылося вось гэта пакліканне ці не? Вось раскажыце Ну, пра у меня сваё. было по-другому. Может, не через сестры, потому что я с прихода Салезианского. Да, в Ружанысток, недалеко тоже границы. Ну, так что там меня воспитывали салезиане. Я выросла в духу салезианским, и их работа, ну, мне очень нравилась. Ну, и также почему к ним я искала, как бы, какие-то сестры, ну, можно бы было идти. Moje призвание было, как можно сказать, Бог, вот так, вот, Бог действует через разных людей. Когда я работала, и после первой смены, бо мы работали первый с 5 до часа, вот, то я потом, я была в Белостоке, и с подружкой шли мы в городе, ну, и по другой стороне улицы я видела одну сестру и говорю: «Слушай, какая молодая сестра». Она посмотрела: «Знаешь, ты тоже можешь быть». И мы пошли дальше. И с этого момента это слово, ну, и так начало мне больше так напоминать. Может, ну то хорошо, если я могу так. Я думаю, что избранные такие люди. Ну, не? Если я так могу, ну, то почему нет? Але куда идти? Я посоветую моим катехетой, который еще мне учил, как я была дома. Ну, он говорит: «Поищи, помолись». Ну, и я потом начала искать, который орден. Ну, и встретила первый раз кармелитанку. Ну, я говорю, что мое желание быть сестрой. Он говорит: «А что ты любишь?» «Ну, я хочу с детьми». «Ты не к нам». Сразу. Потом не помню еще, какую сестру, да, она тоже. Первый вопрос: «Что ты любишь делать?» Я говорю: «Люблю с детьми, потому что в духе салезианском». «Ты не к нам». И я это оставила. Помню, такого я спросила две сестры. Потом, через какое-то время, получаю письмо от одной сестры салезианки, и она приглашает меня на реколлекции. Потом я узнала, что моя мама подействовала. Да. Моя мама, которая, как это сказать, приехала сестра на реколлекции, там для детей имя реколлекции, и мама подошла к ней и говорит: «Я чувствую, что моя дочка имеет призвание». И она говорит: «Дай мне адрес». И это так началось. Я поехала на реколлекции для девочек, и там было много, знаете, по-моему, было 40 или 50 девочек, такая встреча на такой День Матери Божьей Непорочной. И там мы были, и она меня пригласила, поговорили мы. Потом, говорит, через какое-то время пригласила меня еще раз. Но не, потом мы поехали еще две с прихода. И вместе, я помню, что в лестнице на чердак мы вписали заявление, и никто ничего не знал. Ну и мы так оставили. И мы получили, то было в феврале, и в месяц май мы получили ответ, что можем приезжать вдвоем. И мы поехали. Ну, так что тут, несмотря на то, что я делала с моей стороны, але тоже и моя мама, которая видела и, можно сказать, не жалела. Но не, bo każdy хочет, чтобы ребенок был счастливый. И может, dość часто, ну, так как мой отец хотел, ну, что я была бы близко, он уже работу другую нашел, все было бы хорошо, только чтобы я осталась дома. А мама говорит: «Нет, если твое призвание, иди». Ну, и так что мы вместе с этой подружкой поехали. И вместе это тоже. И потом через 2 недели приехала третья, о которой мы не знали. Тоже из одного прихода, с моего класса. Так что мы втроем, ну, и ну, и на одном курсе были. Ну и так потихоньку. І потым вы ў Беларусь уже гэты ж трое ці не, ці тоже іншыя Не, былі? Нет, это другие. Другие. А, я думаю, так уже. Не. А дзе вы вучыліся? Вы кажаце, што на курсе, так? Нет, то курс, но это в монастыре. А, у монастыре, да, так назваць. Мгм. Скажыце, вось вы калі прыехалі ў Беларусь, то вы мову ж не ведалі хіба што, так? Ці ведалі? Ці вось Нас позвали, потому что первый иностранный язык, который был в Польше, это был русский язык. Но так как все мы очень хорошо учились, все пятерки имели. Но если кто-то приехал, то мы ничего не могли разговаривать. Такая знакомость. Ну, то, что то белорусский был, мы дома разговаривали по-польски. Но в деревне там, ну, не, там другие поближе люди тоже между собой по-белорусски, ну, это таким деревенским белорусским языком разговаривали. Так что для меня, ну, я знала, але не умела говорить. И так что так поеду, договорюсь как-то. І як? Помніце Ну, сваё ўвогуле тады ўражанне, як это? Акрамя таго, што вось паднеслі. Там дело, что то, что я переживала, te 3 года там была, то радость людей, доверие, no, taką тоже biedność, w magazynach nie było niczego, ludzie w очереди стояли и ждали, когда хлеб привезут. To był первый год такой, потом постепенно было лучше. И то, щедрость людей, то, что они имели, они делились с нами. Потом тоже помню одну бабушку, не знаю откуда. Она, то было лето, было тепло, она пришла с внуками, и она говорит: «Какое то счастье, что мы сделали для Бога, что Бог так нас любит, что прислал сестер до нашего прихода, в наш костел». И так, и что еще? Ну, люди защищали нас. Ну, и так что то, что нужно было, но они помогали. Так что это доброта и теплота людей, и это даже сегодня это чувствую. Jak я приезжаю в Сморгонь, еще вспоминаю это, которые мне помнят, но то говорю: «О, сестра, ты уже помнишь, ты нас готовила до венчания, ты нас до первой коммунии готовила». Они уже взрослые, их не помню. Но але так, ну, очень так приятно, когда ты приезжаешь, кто-то вспоминает. Так. Сестра Дар'я, вось сестра Тэрэса расказала пра сваю сям'ю. У вас таксама так, што вось маці падтрымала, тата зразумеў, ці не, ці інакш было? Ну не, у мяне трошкі інакш было. Я сустрэлася з нежаданнем маіх бацькоў. Не магу сказаць, што гэта было неразуменне, што яны не разумелі майго выбару, таму што думаю, што разумелі. Але так, гледзячы ўжо цяпер на гэты час, думаю, што не былі ўпэўнены, што ў гэтым я буду шчаслівай. Вось. Таму яксьці, ну, стараліся мяне ад гэтага адгаварыць. І я некалькі гадоў чакала, яны ўжо ведалі, я чакала іх згоды. Вось. Ну, але не атрымаўшы згоду, ўсё ж такі пайшла. Вось. І ўжо цяпер, праз некалькі гадоў, сітуацыя змянілася. Вось яны прынялі мой выбар, маё рашэнне, і бачу, што цяпер, прыязджаючы да хаты, яны бачаць, што я шчаслівая. Калі першыя дні гэта было: «Ну, оставайся, чаго ты паедзеш, перадумай там». Вось, то цяпер ужо зусім іншая справа. Так вось, прымаюць як ёсць, ну, значыць, упэўніліся, што шчаслівая. Мама плакала ці просто адгаворвала, ці гэта было ж просто так эмацыйна? Ой, гэта было вельмі цяжка, таму, ну, цяжка, там было і слёзы, і не слёзы, і тата, і маці там, ну, цяжка. А вось, ну, сестра Тэрэса, я зразумела, што вось менавіта праца з дзецьмі так яе цікавіла. А вы сказалі, што вось вам ну, так спадабаліся просто сёстры сваім вось такой, не ведаю чым. Знешне, дарэчы, можа быць, яшчэ так вот праз знешні выгляд таксама распытаю. Вось абяцала вам, так? Чым мяне прыманілі сёстры? Так. Ну, я нават не ведаю. Просто, напэўна, ну, вось, я вось такі чалавек, ну, вось як яны, чым яны займаюцца там, з моладзю, з дзецьмі, таксама вельмі любіла вось, там, сустракацца са сваімі сябрамі, напрыклад, штосьці арганізоўваць паміж намі. Была салезіянскім аніматарам у араторыі, вось ужо пазней так пачала для дзяцей арганізоўваць, таксама дапамагаць, лагер, напрыклад, розныя мерапрыемствы, святы. Вось калі была маленькая, то я была такім атаманам нашага панадворку. Мы збіраліся разам, каб гуляць, а потым я так вот, дамафон, калі ён быў уже, так тэлефанавала і кажу: «Мама, мы идём пить». І вось уся банда ішла до нас у хату піць. Вось там так. Ну, напэўна, вось тыя рэчы, якімі займаюцца сёстры, так як яны, з якім сэрцам, з якой адкрытасцю яны падыходзілі да сваёй справы, да свайго служэння, вось, ну, напэўна, у гэтым я таксама знайшла сябе, што тое, што яны рабілі, мне падабалася, і я адчувала, што, ну, вось мне хацелася б рабіць тое самае. Ну, гэта асноўнае, чым займаецца, так? Так. Сёстры салезіянкі, гэта праца з моладдзю, праца з дзеткамі, так вось. Ну, давайте, раскажыце, калі ласка, што ўваходзіць вось у гэту працу. Ну, на першым месцы, напэўна, скажу, што гэта катэхізацыя, ну, таму што для нашай вось рэальнасці ў Беларусі больш за ўсё мы служым у парафіях і выкладаем катэхезу дзецям на розных узростах, дзецям, дарослым, дапамагаем падрыхтавацца да сакраментаў, вось, як дарослых, так і дзяцей. Ну, гэта такая першая, вось, першая справа. Потым таксама супрацоўнічаем, дапамагаем айцам салезіянам у араторыях. Вось, працуем з моладдзю, праводзім сустрэчы, там выязджаем на выходныя, на розныя сустрэчы, на кароткія рэкалекцыі для моладзі. Вось дзесьці такая справа. Сестра Тереза, дополнение? Дополнение, что мы же еще. Ну, то, что было красиво в костелах, но это тоже и цветами, и декорацией занимаемся. Так что, чтобы так в полностью так было. Я бы хотела только дополнить на это до счастья, которое мои родители хотят для своего ребенка. Я бы сказала моей маме, я скажу еще моему отце. Как я пошла в монастырь первый год, отец приехал, приезжал два раза только. Ты должен переехать всю Польшу под немецкую границу. И там первый был вопрос. Обратно едем? Я говорю: «Нет». 2 часа, и отец обратно ехал. И, может быть, что он, то, что я бы хотела сказать, родители хотят счастья ребенка так, как они видят, не так, как ребенок. Поэтому здесь можно бы было, ну, сказать родителям, чтобы они не боялись, но и дать возможность ребенку сделать какой-то выбор, шаг. Потому что это поможет потом в будущем тоже делать шаги на выбор. И потом, ну, это последствия каждого. И то, что мне отец на не говорил, было то, что была его любимой дочкой, был первой дочкой. Поэтому тут здесь он говорит: «Бог забрал мне дочку. Как он мог?» Ну, не? Ale потом потихоньку, не, совсем по-другому. Потом говорю: «Это моя дочка». Уже ганарыўся, Да, так? уже, да. Так что тут время надо. Не? Так что родители, чтобы не держали своих детей, но не дали им свободу, но не, и чтобы они умели какие-то риски выбирать. А вось вы часта сустракаецеся з такім, я так разумею, што з падлеткамі працуеце, так? Вось чтобы бацькі мелі свой план, а дзіцё свой план. Ці часта это такая сітуацыя для Беларусі, вот для беларускіх дзяцей, падлеткаў? І ці раюцца яны тады, прыходзяць да вас, расказваюць пра свае такія? Прыходзяць. Прыходзяць, так? Прыходзяць, конечно, здараюцца такія сітуацыі, калі яны прыходзяць, ось, ну, і дзеляцца тым, што перажываюць, можа, так не толькі ў гэтым, але ну, такія сітуацыі ёсць, тым больш што ў падлеткавым узросце вось яны жадаюць рабіць, як яны, вось яны вырашылі, таму яны. І можа, нават няма такога жадання раіцца там і слухаць старэйшых, так, і нават бацькоў. Ну, калі вось уже казаць пра выбар жыццёвага шляху, ну, тады так, тут уже чалавек сам павінен вырашаць, так, калі паўналетні. Ну, але ў такіх простых нават рэчах, там, куды пайсці вучыцца, вось, сэрца цягне ў адзін бок, у адзін універсітэт, на адну спецыяльнасць, так, а бацькі цягнуць на другую. І тады вось яны разрываюцца, не ведаюць, што рабіць, так часам прыходзяць за парадай. Я согласна тоже. Так. А скажыце, вось, а які, па-вашаму, самы ну, не ведаю, для вас найбольш цяжкі ўзрост, вось катэхізацыі, напрыклад, это меншыя дзеці ці это ўсё ж такі вось гэтыя тыя самыя падлеткі, которые самастойныя, але ўжо калючыя? Вось раскажыце. Ну, вы же спецыялісты па працы з рознымі ўзростамі, так, дзетак, вось мне цікава. Каждый возраст имеет свою радость. Ну, дети были такие открытые. Ну, Чуть-чуть старше, уже больше понимают, и у них есть другой проблем. Седьмой, так более, которые уже должны думать о будущем, но то здесь они уже закрытые, уже так думают о будущем или вообще ничего не думают, сидят и смотрят, только слушают. Это более закрытые и не умеют даже высказать своего мнения. Уже так, это старшие. Так что тут то, что я могу сказать. Сам, напэўна, згаджуся, што вось узрост дзесьці там 9, 10, 11 клас, быццам бы хочуць быць дарослымі, так, але вось ну, як такой паводзіны часам бываюць такія пасіўныя, з нежаданнем, з цішынёй. Прыйшоў на катэхезу, так пасяжу. Ну, вось дзесьці так. Сестра Тереса, вось вы расказалі, што як толькі вы прыехалі ў Беларусь, то вось вельмі бедна было, так? Я так думаю, што беднасць — это была асноўная праблема, которая тады была ў сем'ях. Ну так, Это везде было, так что в Польше тоже не было богато в это время. Цяперака памяняўся час, так? А вось як бы вы адзначылі, якая зараз праблема ў сем'ях, вось на прыкладзе дзяцей? Што вы бачыце? То, что они бы хотели любви от родителей. И время, чтобы родители дали именно, чтобы пребывать вместе с ними. Потому что они, ну, dość часто говорят, что зачем? А зачем мне учиться? А кому это нужно? Некоторые имеют деньги, все это, да, але этого не хватает. Им хватает, не поиграют и потом оставляют. Им важно, чтобы иметь какое-то время пробыть, но не быть вместе с родителями. Чтобы они могли их выслушать, понять их. Это есть важно, чтобы не только слушали и думали о своем, але именно не помочь. Быть таким, можно бы сказать, первым другом, который должны быть родители для ребенка, и помочь им делать какие-то шаги, идти вперед. Вот сейчас они такие пассивные, такие, ну, зачем? Не хватает им радости. И такие толчки от родителей. Скажыце, вось вы часта ўжылі ўжо тут нашай нават гутарцы салезіанскі дух, так? Вось ўжо некалькі разоў было. Можаце раскрыць, што гэта такое, вось больш падрабязна, чтоб мы так, не ведаю, зразумелі, што гэта? Салезіанскі дух — это што? Вот вы казалі, выхоўваць у салезіанскім духу, так? Вось спадабаўся менавіта гэты салезіанскі. Што гэта такое? Як бы вы акрэслілі гэта? Ну, напэўна, першае слово, якое тут адразу ва ўсіх будзе ў памяці, гэта радасць. Так, салезіанскі дух — гэта дух радасці. Ну, але радасць таксама яна бывае розная, яна бывае радасць пустая. Таму вось калі кажу пра радасць, то пра радасць сапраўды глыбокую, та, якая вось паходзіць ад сэрца. Не проста радасць ад якойсьці там, не ведаю, цацкі, якую атрымаў, так, а вось глыбокая радасць, якую маеш у сэрцы. Гэта адчуванне, што цябе любяць. Вось салезіанскі дух — это дух сям'і. Таму у сям'і і ў салезіянскай сям'і мы падкрэсліваем, так, салезіянскае выхаванне — гэта выхаванне, якое падкрэслівае любоў. Мы стараемся паказаць дзецям, моладзі, што Бог моцна-моцна іх любіць. Мы стараемся праяўляць гэту любоў да іх і паказваць, як Бог іх любіць. И салезианский дух, который тоже смотрит на другого человека более так позитивно. Да, тот, который даже в другом человеке, прежде всего то, который мы посланы для молодых, чтобы постараться быть и понять их в их возрасте, и чтобы тоже им помочь. Але помочь в таком смысле, чтобы они делали какое-то решение. Мы, ну, это, которые помогают идти, ну, через жизнь. Это, Ну, як вы кажаце, што застаецца ж у памяці, так, ось і смаргонскія вашы выхаванцы ўзгадваюць, то хіба што такая падтрымка застаецца, так, праз гады? Да, и это интересно, потому что вспоминают, и это означает, что салезианский дух, который видит в другом человеке добро и будущее. Умеет найти на ней эту мысль или что-то такое, которое говорит, ты не оставайся на этой ноге, Иди далее, дальше. Ты сможешь это сделать. Мне такое дает тоже надежду. Святы Ян Боску казаў, што ў кожным маладым чалавеку ёсць, можам назваць, не ведаю, тая нітачка пазітыву, так, нітачка добра, за якую трэба пацягнуць. Вось толькі трэба знайсці гэтую нітачку, гэтую кропку, ад якой распачаць. Вот ведаеце, мне адразу хочацца, каб вы узгадалі какую-нибудь канкрэтную такую гісторыю, калі вось, ну, вось вы разгледзелі такую нітачку, а там вось ніхто больш не бачыў. Калі ўзгадаеце, як ілюстрацыю, было б добра. Вспомните что-нибудь такое? Так, ну зараз падумаем. Ну, вось я магу расказаць прыклад дзяўчынкі з катэхезы, так, з адной з груп. Ну, яна старэйшая, так, але, ну, не заўсёды добра ў яе атрымліваецца вось, атрымліваць веды, запамінаць тое, што патрэбна. Яна слухае, прысутнічае, вось, але, ну, цяжка ёй у вучобе, скажем так. І вось, ну, як це так, размаўляючы, аднойчы святар падышоў і кажа: «Ведаеш», а вось там паздароваўся з ёй, прывітаўся і кажа: «Ведаеш, сестра, вось гэтая дзяўчына, яна так прыгожа можа рабіць рэчы з бісера». Так, і вось бачу гэтую дзяўчыну, які вочы загарэліся, вось яе хтосьці аб чымсьці пахваліў, так, штосьці ў яе знайшлося. Так, ну, усе ведаюць вось у групе, што ёй не так добра ўдаецца гэта вучоба і катэхеза, таму так, ну, вось бачыць гэтыя зяючыя вочы, вось я гэта умею, паглядзіце, паслухайце, так. Ну, вось для мяне гэта было такі вельмі яскравым прыкладам у гэты момант, і так, ну, надалей думаю, вось як цяпер гэтую дзяўчыну дзесьці так вось у той творчасці, якой яна займаецца, таксама вось ораторый запрасіць, напрыклад, каб яна кагосьці навучыла ці штосьці такое. Ну, дзесьці як ці так. Мне больше так, то, что когда я работала в Грузии, один мальчик, который потерялся, вот так можно было сказать. Встретились мы с ним после 2 лет, и там 6 часов с ним мы разговаривали. И он, который говорит: «И мне все в моей жизни ничего не получилось». И мы начали вспоминать, что он раньше делал. И говорит: «Посмотри, ты это еще можешь сделать. Ты можешь, но не занести и помочь другому человеку, ты это можешь сделать». А он говорит: «Сестра, я об этом еще не думал». И теперь не имею так контакта с ним, но я знаю, что он по своей возможности и старается не помочь другому человеку. Тут хачу дадаць, напэўна, бо забылася пра адну важную рэч. Зараз, калі дзяўчаты нас глядзяць, потым скажуць: «Сестра не сказала». Так, таксама у нас ёсць такія сустрэчы для дзяўчат, якія арганізоўваем, ці гэта, напрыклад, на выходных, уікенд па якімсьці тэматыкам, ці раз у месяц таксама запрашаем іх да нас. Вось у гэтым годзе разважаем над святасцю жанчыны. І прыклады розных святых жанчын разглядаем, такі проста вечар за гарбатай, за малітвай. Вось дзесьці так якісьці разважанні. Таму таксама праводзім сустрэчы для дзяўчат. Вось, А гэта запрашаем. вот заўсёды так падзел такі на дзяўчачыя, на хлапечыя сустрэчы ці не, ці не абавязкова, ці это просто ад тэмы залежыць? Не абавязкова, залежыць ад тэмы. Вось у нас у салезіянскай сям'і тут на Беларусі ёсць такія групы пошук, мы называем іх так, групы для падлеткаў для 8-9 класа, 10 11, якія праводзім там 23 разы на год гэтыя спатканні. Для гэтых груп з'язджаюцца з розных нашых парафій, ну, таксама адкрыта і на іншыя парафіі, толькі найчасцей прыязджаюць нашых. Вось, дзе ёсць і хлопцы, і дзяўчаты гэтыя сустрэчы. І якісьці моманты мы праводзім разам, вось, а потым, калі там, напрыклад, ну, якасьці тэма, якую трэба разгледзець асобна, так, тады разыходзімся: дзяўчаты асобна, хлопцы асобна. Потым зноў сустракаемся, дзесьці это там, напэўна, абмяркоўваюць, што аб чым у каго было. Вось, ну, але не толькі для дзяўчат, працуем для ўсіх. То, можа быць, яшчэ ёсць якісьці вось, што забылі, я так просто думаю, якія яшчэ куды можна запрасіць просто на сустрэчы, так? Можна. Вось у салезіянскай традыцыі ёсць такія рэкалекцыі аб добрай смерці. Як мы жартуем, калі даём запрашэнне для моладзі, хто прыязджае першы раз, гэта для старэйшай моладзі. Вось таму, хто прыязджае першы раз, скажем такую рэкламу, што звычайна гэта стаіць гроб, і кожны павінен легчы і праверыць, як будзе сябе адчуваць. Вось таму запрашаем, хто жадае ўсё ж такі Так, чакайце, праверыць. чакайце, гэта жарт ці гэта рэклама? Не, гэта, канешне, жарт. Вось, ну, гэта такія дні рэкалекцыі, але кароткія, 2 ці 3 дні, калі ось, на якусьці тэматыку разважаем, як падрыхтавацца добра ось, да жыцця вечнага, так, як падрыхтаваць сваю душу. Ну, тэматыкі могуць быць розныя, там, не ведаю, чым мы разважалі, ці трэба даваць, ці лягчэй даваць, ці браць, напрыклад, так. Ці у нас была апошні раз, у нас была тэматыка таксама штосьці з гэтым звязана, даваць, ну, там дай і пытанне і клічнік, так, ці чакаю, што мне хтосьці штосьці дасць у жыцці, ці я павінен камусьці штосьці даць, так. Ну, вось, дарэчы, наступнае спатканне ўжо, напэўна, таксама магу сказаць, гэтая рэкалекцыя аб добрай смерці будуць у нас 14-15 сакавіка у Мінску на Серабранцы і будуць па тэме «Зайздрасць». Таму хто жадаў бы запісацца, калі ласка, тэлефануйце, записывайтеся, мы вас чакаем. Падкрэсліце, што это менавіта для моладзі. Для так, моладзі, аб добрай да, смерці. Так. Я помню, Гроба на гэтага разу не будзе, таму можна смела прыязджаць. Я помню, мяне вось гэта неадпаведнасці та пэўны час уразіла, што вось такая назва і для моладзі. Потому что ksiądz Bosco говорил, что не, человек молодой тоже должен подумать, что придет время смерти. Как он до этого он должен подготовиться. И этот день, no, когда ksiądz Bosco тоже в своем ораториуме делал, to był taki prazdniczny dzień. Był лучший обед, булочка была для каждого. Так что taki У нас Не булкі таксама ёсць. А якія яшчэ традыцыі вось засталіся з тых часоў? Я вот ужо вас трошкі пра адзежу распытвала, да, што вельмі памянялася, так? Вось сам, дарэчы, раскажыце, у які бок, і вось пра традыцыі ўсё ж такі вопраткі. Чаму такая? Так, я добра памятаю, што калі я вучылася, так і вось нам расказвалі пра хабіт, пра адзенне першых сясцёр, і я глядзела на ўсё гэта і думала, як жа яны гэта ўсё на сябе таскалі. Гэта ж было цяжка, там было некалькі гэтых метраў тканіны чорнай, ўсё там было да зямлі, вось тут таксама ўсё закрыта. Ну і паколькі гэта было ў Італіі, маё пытанне было, як жа ж ім было горача, напэўна. Вось таму я цяпер вельмі шчаслівая, што змянілася. Вось, ну, але, напэўна, сястра, можа, больш скажа пра хабіт, штосьці ведае пра той першы. Pierwszy, no to nikt jeszcze tak nie znał, no nie, как to должно быть. Это, и поэтому так часто менялось, чтобы было тоже удобно. Bo с самого основания нашего ордена мы работаем с детьми и молодежью. Не только сидим за столом, мы тоже вместе играем. И то, чтобы играть, то тоже одежда должна быть такая, чтобы было удобно. И поэтому прошло какое время, ну, сестры говорят, ну, нам очень тяжело прыгать на ней с мячиком вместе с детьми. И пришло время, чтобы сняли раньше это передний, который был 3 метра, на это зморшки, это было очень тяжело. Это сняли. Сняли пелеринку, и дважды рукава были. Такой, и еще потом еще один был более широкий. Это сняли. Но велон еще остался. Потом пришло какое-то время, он говорит, ну, уже новая молодежь, они теперь не умеют так жертвовать, no, ale no, można by było czuć какой-то легче ten habit, чтобы нам было легче тоже играть. Ну и дошло до этого, который мы теперь имеем. В нашем ордене есть три цвета, это можно выбрать. Есть там, где есть очень жарко, есть белый цвет, одинаковый не, крой. Есть серый еще там в маленьких странах еще, где есть черный. Но большинство есть те, которые ходят по-светски без габита. И то, что нас соединяет, и соединяет, это крыж. Крыж мы имеем все одинаковые. Асаблівы, так? Особливый. Так. Да, специально и весь подписаны Figlie di Maria Ausiliatrice, дочки Марии Успомоги. То бок так, пазнаеце, так, адно адно? Да, это по крыше не нужно. И тоже еще то, что там, где без габитов сестры ходят, то есть по-разному. Например, в Мексике государство запретило, ну, чтобы ходить ну, и в велоне. Во Франции тоже после революции французской. Так что тут это тоже зависит от ситуации страны и тоже. Некоторые в Бразилии, например, сестры говорят, что habit может чуть-чуть тоже отталкивать, но не молодежь. И они поэтому они без габиту ходят. Ну, и Разные sytuacje socjalne i polityczne w każdej stronie. Скажыце, вось у нас уже, гляжу просто, што час амаль што заканчваецца. Вось апошняе літаральна пытанне. Вось што такое маладосць? Вы як бы вы вызначылі, сёстры салезіянкі, которые з маладымі працуюць? Вот маладосць — гэта што? Это возраст. Так, Это ўзрост. Пытанне. Гэта не душа, так? Вось душой малады. Не, гэта ўзроставае ўсё ж такі абмежаванне, так? Маладосць — гэта шмат ідэй, гэта энтузіазм. Гэта, напэўна, бачанне па-за межамі, так? Ну, дзесьці так, напэўна, я б сказала. A ja bym jeszcze добавила, to młodość to duchowna młodzież. Молодой человек, no nie, tak jak mój один мальчик, аниматор, mnie спросил: «Сестра, ну как вы себя чувствуете? Мы уже в возрасте». Я говорю: «Ну, тело, но это чувство, иногда что там чувствует. Моя внутри, как была молодая, но это я осталась, мне ничего не поменялось». Но эту молодость можно бы тоже некоторую радость, которая выплывает изнутри, от сердца. Дзякуй вялікі. Сёстры салезіянкі со сваім духам прыйшлі на Радыё Марыя, і вось тут усе амаладзіліся, хочацца мне сказаць. Дзякуй вам вялікі. Сёстры, пахвалёны Езус Хрыстус. На векі вечныя. Дзякуй Дзякую. вам. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім.